У Гомелі пачнуць падрыхтоўку журналістаў. У верасні міністр адукацыі Беларусі Андрэй Іванец падпісаў адпаведны загад. Сферамі прафесійнай дзейнасці выпускнікоў могуць быць сродкі масавай інфармацыі, прэс-службы арганізацыі, органаў, ведамстваў, прэс-цэнтры камерцыйных і грамадскіх арганізацый, інфармацыйныя агенцтвы, выдавецтвы, карпаратыўныя медыя і вэб-рэсурсы арганізацыі. Згодна дакументу, Гомельскі дзяржаўны ўніверсітэт імя Францыска Скарэны набярэ студэнтаў, якія жадаюць атрымаць кваліфікацыю журналіст з прысваеннем ступені бакалаўру. Плануецца, што ў першым наборы будзе каля 20 студэнтаў. Навучанне плануецца весці на філалагічным факультэце ВНУ. Трэба здаваць два цэнтралізаваных тэсціраванні. Адзін з іх па гісторыі Беларусі, другі па адной з дзяржаўных моў – беларускай або рускай на выбар. І трэці экзамен, які будзе праходзіць у сценах універсітэта – гэта экзамен па творчасці. Будзем спадзявацца, што гэта будзе бюджэтная форма навучання і тэрмін навучання на дзённым аддзяленні 4 гады. Першы набор будзе толькі дзённае аддзяленне. Цеснае супрацоўніцтва з рэдакцыямі мясцовых газет і тэлерадыёкампаніі «Гомель» дазволіць забяспечыць практыка-арыентаванае навучанне будучых спецыялістаў высокага ўзроўню.